Сёння 25 сакавіка асаблівы дзень у гісторыі Беларусі. У гэты дзень у 1918 годзе была абвешчана незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі, першай сучаснай беларускай дзяржавы. І зараз прагучыць гімн БНР «Ваяцкі марш», мы выйдзем шчыльнымі радамі, і мы ўзнімем бел-чырвона-белы сцяг, сімвал свабоды і супольнага змагання беларусаў. Mieli, draugai lietuviai, dear excellencies, friends of Belarus, дорогие белорусы и белоруски. Сегодня не просто день, это наш день воли. І я хочу щиро подякувати Литовському Сейму і шановним депутатам за тое, што мы адзначаем гэтае свята разам. Esu dėkinga ir sujaudinta, kad šiandien šalia Lietuvos Seimo pastato plevos ir balta-raudona balta Belarusijos tautinė vėliava, mūsų nepriklausomybės ir taikios revoliucijos ženklas. Ačiū Jums iš visos širdies. Беларусь незалежная. Гэтыя словы упершыню прагучалі 107 гадоў таму ў Менску. Гэтыя словы прагучалі і змянілі ход гісторыі. Незалежнасць не звалілася нам з неба, як некаторыя цяпер кажуць. За яе змагаліся пакаленні, паўстанцы Каліноўскага і Касцюшкі, адраджэнцы нашай Нівы, настаўнікі і сяляне. Нават калі здавалася, што ўсё страчана, беларусы не здаваліся, не апускалі рук і працягвалі барацьбу. І сёння я адчуваю вялікі гонар, калі слухаю гімн ВНР. Але яшчэ больш, калі бачу наш сцяг. Сцяг, які стаў сімвалам надзеі, пратэсту, але галоўнае нязломнасці беларусаў. Бел-чырвона-белы сцяг нарадзіўся разам з нашай незалежнасцю. І сімвалічна, што яе стваральнік Клаўдзій Душ-Душэўскі жыў тут, у Літве. Як і пагоню, гэты сцяг не раз спрабавалі забараніць. За яго кідалі ў сталінскія турмы, збівалі і зневажалі. Але беларусы зноў і зноў выносілі яго на вуліцу. Алесь Беляцкі ўзняў яго над Менскам яшчэ да распаду СССР.
а Ніна Багінская несла яго на мітынгі і пікеты ў пратэст супраць расійскай акупацыі. Я шчыра веру, што пакуль лунае наш сцяг, пакуль гучыць беларуская мова, пакуль у нас ёсць такія саюзнікі, як Літва і все прысутныя тут краіны, мы вернем сабе сваю незалежнасць і абавязкова доб'емся свабоды. І што б ні рабіў рэжым, без выбары ды інаўгурацыі, рэпрэсіі ды ваенныя правакацыі, яму не ўдасца вярнуць сябе легітымнасць і спыніць нашу волю да свабоды. Рэжыму не ўдасца адгарадзіць нас ад Еўропы, пасварыць з суседзямі і ціха здаць нашу краіну Пуціну. Як і калісьці Літва, мы абавязкова пройдзем свой шлях да свабоды. Як калісьці Літва, мы адродзім сваю краіну і вернемся ў еўрапейскую сям'ю, да якой гістарычна належым. І мы пройдзем гэты шлях разам. І я хачу падзякаваць літоўскім палітыкам з усіх партый, з ураду і апазіцыі за вашу салідарнасць. І асаблівы дзякуй звычайным літоўцам, настаўніку з Панявежыса, прадпрымальніку з Каўнаса, мараку з Клайпеды, фермеру з Уцены ці таксісту з Вільнюса. Ачу юмс, драўгей. Таксама дзякуй усім дыпламатам, якія прысутнічаюць тут сёння. Вы разам з намі на гэтым шляху, і мы гэта цэнім. Дзякуй вам вялікі, што вы не здаецеся, што верыце і працягваеце барацьбу. І хоць сёння мы уздымаем наш сцяг у Вільні, бо у Беларусі за гэта можна атрымаць гады турмы, я веру, што мы абавязкова зробім гэта зноў у Мінску. І абавязкова гукнем разам. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Як сігнатарый незалежнасці, як чалавек, каму пашчасціла сваім голасам праз прыняццё дэкларацыі аб незалежнасці вярнуць Беларусь беларусам, я хочу сказаць ачу лабэй Літве, Сейму, дэпутатам за гэтыя хвіліны, за гэты бел-чырвона-белы сцяг. І калі следчы камітэт узбудзіць крымінальную справу супраць тых, хто тут сабраўся, то для мяне будзе вялікім гонарам быць фігурантам гэтай справы разам з Йозасам Олякасам і Жыгімантасам Павілёнісам. Мы вас праінфармуем. Ачу. Гэта скрозь землю прамень, гэта ветер, што рве смугу, гэта новы сонечны дзень, гэта праз абароны рух, гэта годна падняты сцяг, гэта шыхт, што гатовы ў бой, гэта крыж на тваіх плячах, гэта людзі разам з табой, гэта тысячы моцных ног, што пячатаюць цвёрды рытм. Не яны, гэта бачыць Бог, гэта мы, гэта мы. Калі мы з табою мужчыны, калі мы не ветры ў полі, калі любім мы айчыну, як сябе і нават боль, дык тады скрозь нашы целы, скрозь пакуты ўсе і болі, між
шаблок червоно-белих, пролетають птушки волі. 25-го заковика льот зимовий ламає рака, і лунає, як ластовка. 25-го заковика, 25-го заковика, у руце кохаnej рука, наповняє душу до крайка. 25-го заковика. Калі мы з тобою мужчыны, калі носім гэта званне, нам з тобой няма спачыну ні ў каханні, ні ў змаганні. У каханні да жанчыны, што праводзіла ў дарогу, у змаганні за айчыну, што нам дадзеная Богам. 25-го заковика лёд зимовый ламае рака, і лунай, як ластовка. 25-го заковика, 25-го заковика, у руце кохаnej рука, наповняє душу до крайка. 25-го заковика, 25-го заковика, лёд зимовый ламае рака, і лунай, як ластовка. 25-го заковика. Заковика лёд зимовый ламае рака, і лунай, як ластовка. 25-го заковика. Владару неба и земли, спрадвечный Боже, ласка Твоя до небесов, а правда над облаки. Ты увесь свет створил, и Духом Святым усё просветляешь, оживляешь и мацуешь. А людский род так полюбил, что своего Сына Одинородного на землю послал, кабы усе, что верать у Его, стали детьми Твоими, удельниками Твоего небесного владарства. Мы, дети белорусского народу, имкнемся выконывать волю Твою и заповеты Твои, у щирой любови просим Тебе. Доброслови усіх нас, доброслови країну нашу Беларусь и увесь наш белорусский народ. Ратуй нас от усяляких спокусов, пошли нам едность, сгоду и поразумение. Умацуй Святым Духом Твоим несправедливо зняволенных сестер и братов наших, усіх працей обцежарених, и тых, что на ссылках и у турмах покутует. Доброслови, Господи, наставников, письменников, мастаков, ученых, работников, селян белорусских, каб наш народ мог разумно и добро жить, и Тебе, Отца нашего Небесного, увесь час хвалить и славить. Осветли наш розум Твоим евангельским светлом.